Неба і зямля, неба і зямля радасна спяваюць. Анёлы свету дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. У Бэтлееме вясёла навіна. Чыстая дзева нарадзіла сына. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Вечнае слова успрыняла цела. У цемры грэху сонца засвяціла. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Мудрацы слаўны, з усходу прыходзяць. Ладаны міру, золата прыносяць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Благаслаўлёна Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой з душы, збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, ўсячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвала Тваім, успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, алілуя, алілуя. Светлую вестку аб уваскрасенні і аб адмене прадзедаўскага асуджэння, ад анёлаў пачуўшы, Господне, ученицы апостолам с радостью сказали: смерть переможенная, Господ Бог воскрес, даруючи свету багаття свайго змілавання. Нараджэнне Тваё, Хрысце Божа наш, заззяла на ўвесь свет святло пазнання. І Пустыя, што зоркам служылі, ад зоркі навучыліся пакланяцца Табе, Сонцу справядлівасці, і зразумелі, што Ты світанне звышыняў. Госпадзе, слава Табе, правасказвай Язэпе, Бога айцу Давіду, пра цуды, сведкамі якіх Ты быў. Ты бачыў дзеву, што нарадзіла сына, і навучаны анёлам разам з пастухамі, славу аддаў яму, і з мудрацамі пакланіўся. Малі цяпер Хрыста Бога, збаві душы нашыя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Сёння боскі Давід поўніцца радасцю, і Язэп з Якубам хвалу прыносяць. Атрымаўшы вянец сваяцтва з Хрыстом, яны цешацца і ў песнях славяць народжанага невыказна на зямлі, усклікаючы: збаў міласэрны тых, што шануюць Цябе, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Дзева сёння родзіць надпрыроднага. І пячора. Дзева сёння родзіць надпрыроднага, і зямля пячору недаступнаму прыносіць. Анёлы з пастушкамі ў песнях яго славяць, мудрацы зоркай падарожнічаюць. Дзеля нас нарадзілася дзіцятка малое спрадвечны Бог. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі, святы. Дзіўны Бог у святых сваіх, Бог Ізраэля. Дзіўны Бог у святых сваіх, Бог Ізраэля. На зборах вашых благаславіце Госпада, усе нашчадкі Ізраэля. Дзіўны Бог у святых сваіх, Бог Ізраэля. Дзіўны Бог у святых сваіх, Бог Ізраэля. Мудрасць, чытанне. Пасланне святога апостала Паўла да Галатаў, слухайма ўважліва. Сведчу вам, браты, што Евангелле, якое я абвяшчаў, не ад чалавека, бо і я прыняў яго і навучыўся не ад чалавека, але праз аб'яўленне Ісуса Хрыста. Вы чулі пра маё ранейшае жыццё ў юдаізме, як жорстка я пераследаваў Царкву Божую і нішчыў яе, як перавышаў у юдаізме многіх аднагодкаў з майго народу, будучы зацятым прыхільнікам традыцый маіх продкаў, калі ж Бог, які выбраў мяне ад улоння маёй маці і паклікаў сваёй ласкаю, пажадаў аб'явіць ува мне свайго Сына, каб я прапаведаваў яго сярод язычнікаў. Я не пачаў адразу раіцца з целам і крывёю і не пайшоў у Ерусалім да апосталаў, маіх папярэднікаў, а пайшоў у Арабію і зноў вярнуўся ў Дамаск. Пасля праз 3 гады я пайшоў у Ерусалім наведаць Кефаса і прабыў яго 15 дзён. Нікога ж іншага з апосталаў я не бачыў, а акрамя Якуба, брата Госпадавага. Алілуя! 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 Памятай, Госпадзе, Давіда і ўсе шчырыя старанні яго. Алілуя! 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 Як кляўся ён Госпаду, даваў абяцанне Богу Якубаваму. Алілуя! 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 Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Калі мудрацы адышлі, вось анёл Гасподні з'яўляецца ў сне Язэпу і кажа: Устань, вазьмі дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет, і будзь там, пакуль не скажу табе, бо Ірад хоча шукаць дзіця, каб загубіць яго. Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і адышоў у Егіпет. І быў ён там да смерці Ірада, каб збылося сказанае Госпадам праз прарока, які кажа: з Егіпта паклікаў я сына майго. Тады Ірад, убачыўшы, што ён ашуканы мудрацамі, разгневаўся вельмі і паслаў пазабіваць усіх дзяцей у Віфлееме і ва ўсіх межах яго, ад 2 гадоў і ніжэй, паводле часу, які дакладна выведаў у мудрацоў. Тады збылося сказанае прарокам Ераміем, які гаворыць: «Голас у Раме чутны, галашэнне і плач, лямант вялікі. Рахіль плача па дзецях сваіх і не хоча суцешыцца, бо іх няма». А калі Ірад памёр, вось анёл Гасподні ў сне з'яўляецца Язэпу ў Егіпце і кажа: «Устань, вазьмі дзіця і маці яго, ідзі ў зямлю Ізраілеву, бо памерлі тыя, што шукалі душы дзіцяці». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і прыйшоў у зямлю Ізраілеву. Але пачуўшы, што Архелай царствуе ў Юдэі замест Ірада, бацькі свайго, ён пабаяўся туды ісці. І, атрымаўшы ў сне наказ, адышоў у межы галілейскія і, прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарэт, каб збылося сказанае прарокамі, што ён Назарэем названы будзе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты і сёстры, сябры, сёння мы святкуем першую нядзелю пасля свята нараджэння нашага Госпада Ісуса Хрыста, і гэтая нядзеля у нашай візантыйскай традыцыі называецца нядзеляй святога Язэпа, Давіда цара і Якуба, першага біскупа Іерусалімскай царквы. Вось мы можам здзіўляцца, чаму гэтыя тры постаці яны узгадваюцца ў адзін дзень, але справа такая, што ўсе яны ў нейкім сэнсе з'яўляюцца сваякамі Ісуса Хрыста. І вось такое сваячыства у літургіі мы сёння маем. Але насамрэч галоўным героем сённяшняга дня, таксама як і галоўным героем Евангелля, з'яўляецца у нейкім сэнсе чалавек, які у меншай ступені быў па крыві сваяком Ісусу Хрысту. І хто гэта такі? Гэта святы Язэп. Святы Язэп, які стаўся яму, Ісусу, зямным бацькам. І чытаючы сённяшняе Евангелле, мы звяртаем увагу на тое, што Язэп, ён маўчыць, фактычна не гаворыць ніводнага слову. Мы не ведаем яго думак, мы можам здагадвацца пра яго ўнутраную рэакцыю, калі анёл яму гаворыць: «Рабі тое» або «Ідзі туды». І ён гэта ўсё моўчкі і з пакорай выконвае. Калі мы сёння наракаем, што наша жыццё самае звычайнае, што у нашым жыцці шмат рутыны, то варта якраз такі прыгадаць Язэпа. У яго жыцці было сапраўды шмат рутыны. Канешне, было вельмі шмат такіх цудоўных момантаў, звязаных з нараджэннем яго сына Ісуса Хрыста, але яшчэ, напэўна, болей было тых момантаў, калі ён мусіў выконваць свой абавязак, ратаваць сваю сям'ю, клапаціцца пра сваю сям'ю. Всё тое, што і мы пакліканы сёння рабіць у дачыненні нашых блізкіх, у дачыненні нашых дзяцей, нашай сям'і. Бачым, што так сталася, што І прыйшлося ў нейкім сэнсе эміграваць святой сям'і ў іншую краіну і там перажываць пэўныя нястачы, пэўныя патрэбы. Але ўсё гэта яны пераадолелі, і ў гэтых выпрабаваннях, у пераадоленні гэтых выпрабаваннях адыграў вялікую ролю Язэп. І таму у нашай сучаснай літургічнай практыцы, у практыцы літургічнай беларускай грэка-каталіцкай царквы мы якраз звяртаем увагу на святога Язэпа ў сённяшні дзень. Ён з'яўляецца для нас, мужчын, і, конечно, не толькі мужчынаў, такім узорам руплівасці, цярпелівасці і надзеі. Бо ён той, які сапраўды верыў і давяраў Богу, спадзяваўся на тое, што будзе згодна з воляй Божай, што Бог кіруе ім у ягоным жыцці. Хай жа гэтае перакананне, што Бог чувае і кіруе нашым жыццём, будзе прысутнае у нас. І у гэтай Еўхарыстыі хай нас благаславіць Господ. Амін. Скажем все разом от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся. Змилуйся над нами, Боже, по молитве Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Выше молимся за святого Отца нашего всесветного епископа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастора Леонарда, боголюбного владыку наших архимандрита Сергея и всех во Христе, братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Дальше молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за урад належную ладу и войска, и весь белорусский народ за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Дальше молимся за братов наших, святород, диаконов и монахов, и всех братов и сестр наших у Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Дальше молимся за годных памяти основальников этой святой церкви, и за всіх ранее душов, отцов и братов наших, які тут и на кожном іншому місці спочивають. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яще молимся за доброчинцев этой святой церкви, за тих, що приносять дари, працюють і співають її, і за всіх тут присутних людей, які чекають від тебе багаття Твоєго змилування. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Бо Ты милостивый человеколюбный Бог, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Еще раз упокою Господу помолимся. Господи, Будучы заўсёды падахоўваць Тваю магутную ўладу, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы, што тайны спосаб, мы, што тайны спосаб прадстаўляем, прадстаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, і Жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, Богалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам строжаную краіну нашу Беларусь, урад, належную ўладу, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой Царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Мы, што тайны спосаб, прадстаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, тройчы святую песню пяём, цяпер усе жыццёвыя клопаты. Мы, што тайны спосаб, прадстаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, тройчы святую песню пяём, цяпер усе жыццёвыя клопаты. Мы, што тайны спосаб, прадстаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, тройчы святую песню пяём, цяпер усе жыццёвыя клопаты. Напоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Прынесеныя пачэсныя дары Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву, тых, што з верай, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Нас радасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім И Твоему Духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеці мудрасці, будзьма ўважлівыя. Верую У адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам уважліва, святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з Духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас аддарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, без лічэння херувімы, серафімы, шасцікрылы шматлокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Піце, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойна ёсць сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай увесь Тваіх Цэркву, у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і хваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Опеку над душой телом наших, у Господа просим. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае, карыснае для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага у супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, беспакойнага, спакойнага і добрага адказу на Страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх перад целамі, крывёю, перад Табою, усемагутным Богам, дык вось уладару. Прынесеныя тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі па моры, зямлі і ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, то ёсць святы добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя. Святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Усклікніце праведныя Госпаду радасці, хвала пасуе праведным. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, ужалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, Удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім Валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце, прыміце несвяроднасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Паказала з неба яснасць небывала, грамада анёлаў песню заспявала. Хвала Богу на вышынях, спакой людзям на нізінах. Глорыя, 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 in excelsis Deo. Пастушкі на полі са страху памлелі, як на гэты цуды поўначы глядзелі. Тады анёл ім з'явіўся, мовіў: Бог вам нарадзіўся. Глорыя, глорыя, Слава Божа. глорыя, in excelsis Deo. Найсвяцейша Дзева стала Маці Бога. Ён адкупіць людскасць з моцы духа злога. У стаенцы нарадзіла і на сэрца палажыла. Глорыя, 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 in excelsis Deo. І пабеглі дзеці з вялікай ахвотай, гралі і спявалі Богу стройнай нотай. Свае сэрцы радавалі, што Ісуса аглядалі. Глорыя, глорыя, in excelsis Deo. І мы заспяваем Сыну Богу хвалу, што для нас радзіўся і цярпеў нямала. Выслаўляйма Збаўцу Бога, Святой Тройцы адзінога. Глорыя, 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 in excelsis. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо Яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пець славу Тваю. Бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскі, святы, усячысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшны Хрыстовы тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Прасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць вышыня наша, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо всякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Да Цябе, святы Язэпе, прыбягаем у нашай нядолі, звярнуўшыся за дапамогай да Тваёй найсвяцейшай абручніцы, з надзеяй просім і Тваёй апекі, дзеля любові, якая Цябе яднала з беззаганнай Дзевай Марыяй, а таксама дзеля айцоўскай заботы, якой Ты атуліў дзіцятка Ісуса, пакорна просім, паглядзі ласкава на набытак, які Ісус Хрыстос здабыў сваёй крывёй, і сваім магутным заступніцтвам дапамажы нам у нашых патрэбах. Прадбачлівы ахоўніча Божай сям'і, чувай над выбраным патомствам Ісуса Хрыста. Адхілі ад нас, улюбёны Ойча, усялякую заразу маны і грэхападзення. Магутны наш заступнік, памажы нам ласкава Тваім нябесным заступніцтвам у барацьбе за сіламі цемры. Як калісьці ўратаваў дзіцятка Ісуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так і зараз барані святую Божую Царкву ад варожых пасткаў і усялякага супраціву, атулі кожнага з нас нястаннай апекай, каб мы, дзякуючы Твайму прыкладу і ўзмоцненыя Тваім Заступніцтвам маглі жыць свята, па смерці пабожнай дасягнуць вечнага шчасця ў небе. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Туроўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асвятніцы Беларусі і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Іакіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос нарадзіўся. Славім Яго. Заспяваем «Магутны Божа». Магутны Божа, Уладарцу света, вялікі сонца і сэрц малых, на Беларусь ціха. Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары. Але, чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя і жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для памяншэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, жыў заўжды праведным Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго, бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне дае славу праз усе вякі. Амін. Зорка Бэтлеемска над зямлёю зяе, радасную вестку людзям абвяшчае. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос, каб табе да шчасця Збаўца нарадзіўся. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, з неба радасць.